Jožin s Bážin močálem se plíží, Jožin с Бажин к весницы се ближі. Хочацца верыць, што ўсе вы чулі гэтую песню не раз. Гэта Jožin с Бажин чэшскага гурта Банджа Бэнд і запіс іх выступу на чэшскім тэлебачанні напрыканцы 70-х. У песні парадыруюцца казачныя матывы. Галоўны герой, як сапраўдны рыцар, уступае ў супрацьстаянне са страшэннай хтанічнай пачварай, што паўзе з балот, і перамагае яе з дапамогай магічнага парашка. Іван Бладык арганізаваў свой музычны камедыйны гурт у сярэдзіне 60-х і працягвае выступаць да сённяшняга часу. А Jožin с Бажин заглаўная песня на другім па ліку альбоме гурта «Нашляданаў да пабачэння», які выйшаў у 77-м годзе. Развесёлы дэксэлент, гумарыстычныя тэксты з абсурднымі перабольшваннямі да гратэскам робяць іх вельмі адметнымі нават і сёння. Балансуючы паміж наівам, тупасцю да сюррэалізмам, гурт вельмі тонка і дасціпна адлюстроўваў жыццё ў рэальным сацыялізме. Нават дзіўна, як яны змаглі прабіцца на тэлебачанні ў перыяд так званай нармалізацыі ў Чэхаславакіі. І сёння мы з вамі слухаем песню «Крыхле» з іх трэцяга альбома, які выйшаў у 79-м годзе. «Крыхле» перакладаецца як «кубік». Když jsem šel do mychle, tížili mě krychle, když jsem sundal krychle, tak jsem šel zas rychle, spěchám za Mařenkou, už se na mě těší, upeče mi buchty, tak to ona řeší. Creedence Clearwater Revival, вельмі знакаміты ўплывовы гурт канца 60-х, пачатку 70-х, родам з невялікага каліфарнійскага гарадка Эль-Серыта каля Берклі. У Creedence атрымалася вельмі ўдала акумуляваць і спалучыць розныя музычныя жанры поўдню ЗША. Тут табе і свамп-рок, і ракабілі, і блюз, сазерн і кантара-рок, усяго не пералічыш. Сцэнічны вобраз музыкаў, тэксты і нават вымаўленне вакаліста Джона Фогерці ўсё працавала на гэтую легенду нібыта простых хлапцоў са старога добрага, а галоўнае насычанага музычнымі ідэямі амерыканскага поўдня. Такая стратэгія, такая стылізацыя спрацавалі на 100%. Ну, што казаць, калі самі амерыканцы спачатку лічылі, што Creedence гэта гурт з паўднёвых штатаў. І ўсё гэта яны гарманічна памножылі на хіповую тэматыку. Канец 60-х якраз росквіт эпохі хіпі не толькі ў ЗША, але па ўсім свеце. Creedence выступалі на Вудстоку, удзельнічалі ў антываенным руху, а іх песні, дзякуючы неверагоднай працаздольнасці музыкаў, месяцамі трымаліся на першых месцах музычных чартах. Гэта зборнік іх песен, і мы слухаем адсюль антымілітарыйскую Fortunate Son, якая выйшла ў 69-м годзе на альбоме Willie and Pooh Boys. Пасля распаду The Beatles Creedence былі афіцыйна абвешчаны самым камерцыйна паспяховым гуртом свету. Браты Фогерці, Том і Джон, Стю Кук і дух Кліфард, імёны якія ведаю амаль што з дзяцінства. Рыбля Чорба. Сербскі гурт, заснаваны ў Белградзе ў 78-м годзе. Перакладаецца Рыбля Чорба як рыбны суп альбо юха. На першых двух альбомах музыкі разыграваліся, але вось трэці, «Мертва прырода», што па-сербскі азначае «нацюрморт», адразу ўзнёс гурт на самы алімп югаслаўскай музычнай сцэны. Запісаны ён быў у Лондоне ў 81-м годзе і спрадзюсаваны англійскімі музыкамі. Усяго праз 3 тыдні пасля выпуску было прададзена 100 000 копій лонгплея, што зрабіла яго адным з самых хутка прадаваемых альбомаў ва ўсёй югаслаўскай музыцы увогуле. Ну, такія лічбы. А у 98-м годзе ён увайшоў у топ-20 самых лепшых альбомаў югаслаўскай рок-музыкі. Вось такая залатая класіка. Альбом сапраўды вельмі цэльны, моцны, энергічны. З вельмі розных інгрэдыентаў гэтага рыбнага супу я выпарыў жыццясцвярджальную «волем, волем, волем жэны», што па-сербскі азначае «кахаю, кахаю, кахаю жанчын». Ну ніхто ж не супраць. Усе толькі за. Kada ja dobru žensku vidim, ja se uopšte ne postidim. Priđe mi kaže, bit ću kratak, ženska, imaš strahovit batak. Priznajem da bih mešao malter za jedan običan ženski bushalter. Ja bi se odreko rođene braće za jedne čipkaste ženske gaće. Volim, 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 volim žene, ali one malo manje vole mene. Zaljubim se 5-6 puta u roku od 3 minuta. Volim, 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 volim žene. Sa
Сапраўднае імя Чэслава Немана, легендарнага польскага спевака, Чэслаў Юліуш Выджыцкі, альбо на беларускі манер Выдрыцкі. Яму была наканавана стаць ключавой фігурай не толькі ў гісторыі папулярнай польскай музыцы, але і ўсёй усходняй Еўропы. А нарадзіўся Чэслаў у беларускай вёсцы Старыя Васілішкі. Сёння гэта Гродзенская вобласць. Яго бацька быў наладчыкам інструментаў і арганістам, а ўся сям'я спявала ў хоры пры мясцовым касцёле. Зараз у Старых Васілішках знаходзіцца яго музей, і вы з лёгкасцю можаце яго наведаць. У 58 годзе ён разам з сям'ёй пераехаў у Гданьск, дзе паступіў у вышэйшую музычную школу. На пачатку 60-х пачаў выступаць на польскай музычнай сцэне, а ў 62 годзе стаў удзельнікам ансамбля «Нябеска чарні», сіне-чырвоныя, дзе не толькі спяваў, але і пісаў песні. Гурт, дарэчы, карыстаўся папулярнасцю не толькі ў самой Польшы, але і далёка за яе межамі. Нават выступіў у парыжскай Алімпіі раней за Бітлз. Вось менавіта ў гэты перыяд Выджыцкі і возьме сябе псеўданім Неман. У 67 годзе ён распачаў уласную кар'еру, і на 70-е прыйшоўся пік яго творчасці. Ён запісаў шмат альбомаў розных па стылю і па тэматыцы, і я спадзяюся, мы яшчэ не раз будзем звяртацца да яго музыкі. Таму пачнем з яго першага хіта. Улетку 67 года Чэслаў Неман сенсацыйна выступіў на фестывалі ў Сопаце з песняй «Дзіўны есть тэнь свят», гэты дзіўны свет. Песня, напісаная як белы верш, прынесла яму першую прэмію.